У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 13 траўня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Прапаганда паводле метадычкі. Аб'яднанне былых сілавікоў Белпол у чарговым расследаванні апавядае пра метады, якімі дзяржаўная прапаганда спрабуе ўплываць на інфармацыйны парадак. На прыкладзе аднаго з дзяржаўных медыахолдынгаў белполаўцы раскрываюць метады, якімі прапаганда спрабуе ўплываць на розуму беларусаў, а таксама апавядаюць аб працы бота-фірмаў і цэлай сеткі нібыта незалежных тэлеграм-каналаў і блогераў. Свои независимые в кавычках источники информации. В методичке указано, что чаты, каналы и сайты напрямую не связаны с Минской правдой и работают якобы сами на себя. Ключевое слово «якобы». Тем самым могут воздействовать на не очень лояльное к власти население, то есть на большинство. В методичке слово «воздействовать» напечатано с ошибкой. Вот такие вот сейчас профессионалы остались в режимных СМИ. Абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская найбліжэйшымі днямі наведае Бельгію, Данію і Польшу, паведамляе каманда дэмакратычнай лідаркі. Сёння ў Антверпене яна выступіць перад міністрамі культуры краінаў еўразвязу. Дэмакратычная лідарка зверне ўвагу на важнасць захавання беларускай мовы, культуры і нацыянальнай ідэнтычнасці. 14 траўня ў Капенгагене беларуская палітычная дзеячка сустрэнецца з прэм'ер-міністрам Даніі Мэте Фрыдрыксанам і прамовіць на штогадовым капенгагенскім саміце за дэмакратыю. 15 і 16 траўня Ціханаўская правядзе ў Польшы, дзе выступіць на міжнароднай канферэнцыі «Імпакт» у Познані. Сярод спікераў канферэнцыі міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі, была першая лэдзі ЗША Мішэль Абама і экс-прэм'ерка Фінляндыі Санна Марын. У Лідзе 11-гадовая дзяўчынка вылецела з вышыні на атракцыёне. Перасоўны парк атракцыёнаў прыехаў у горад некалькі тыдняў таму. Дзяўчынка, якая прыйшла з маці, захацела пакатацца на экстрэмальным атракцыёне «Гамер». Аднак праз некалькі секундаў пасля запуску тэхнікі дзяўчынка вылецела з яго. Цяпер яна ў шпіталі, лекары змагаюцца за яе жыццё. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за наданне паслуг, якія заведама не адпавядаюць тэхніцы бяспекі, што пацягнула шкоду здароўю спажыўцоў. Расійскія войскі працягваюць наступ у Харкаўскай вобласці ўкраіны. Згодна з інфармацыяй маніторынгавага праекту Deep State, за апошнія сотні ім удалося захапіць яшчэ 3 паселішчы непадалёк Лыпцяў. Сцвярджаюць, што за апошнія дні расейцам удалося ўсталяваць кантроль над 6 памежнымі мясцовасцямі. У той жа час прадстаўнікі ЗСУ заяўляюць, што казаць пра страту паселішчаў заўчасна. Там працягваюцца баявыя сутыкненні. На іншым кірунку наступу на Харкаўшчыну, каля Ваўчанску, расейцы таксама маюць тактычны поспех. Гэтак званыя Z-ваенкары паведамляюць пра ўваход расейцаў у горад. Украінскія медыі адзначаюць цяжкія баі ў ваколіцах Ваўчанску, які застаецца пад кантролем ЗСУ. У горадзе аб'яўлена тэрміновая эвакуацыя насельніцтва. Тым часам у амерыканскім інстытуце вывучэння вайны зазначаюць, незважаючы на некаторыя поспехі ў наступе, расейцы не здолеюць атачыць Харкава, але маюць магчымасць прыблізіцца да гораду для абстрэлаў яго з артылерыі. У расійскім Белгарадзе скончылі разбор завалаў жылога дому, які абрынуўся учора. Загінулі 15 асобаў, яшчэ 19 пацярпелі. Паводле мясцовых уладаў абрушэнне адбылося ў выніку трапляння ў будынак збітай над горадам украінскай ракеты .У. Украінскі бок сітуацыі не каментаваў. Таксама выбухі гучалі ў Белгарадзе і вобласці напярэдадні ўвечары і сёння ўначы. Са слоў губернатара рэгіёну Вячеслава Гладкова, ахвярамі вечаровай атакі сталіся 3 чалавекі. Падчас начнога абстрэлу пацярпелых не было. Пераможцу прэзідэнцкіх выбараў у Літве вызначыць другі тур. Яго ўдзельнікамі стануць дзейны кіраўнік краіны Гітанас Наўседа, які ў выніку учорашняга першага туру набраў каля 45% галасоў, і прэм'ер-міністрка Інгрыда Шыманіце, у яе амаль 20%. Гэтыя ж два кандыдаты былі асноўнымі супернікамі і падчас мінулых выбараў 5 гадоў таму. Сёлета ў цэнтры перадвыбарчай кампаніі былі дапамога ўкраіне і нацыянальная бяспека Літвы, а таксама шэраг сацыяльных пытанняў. Яўка склала амаль 60%. Гэта самы высокі паказнік, пачынаючы з сярэдзіны 90-х гадоў. Другі тур пройдзе 26 траўня. Юрыдычны камітэт парламенту Грузіі прыняў у трэцім чытанні скандальны законапраект аб замежным уплыве, паведамляе Эха Кавказа. На гэта ў дэпутатаў сышла толькі 1 хвіліна.
Заўтра праект закону, які называюць дакладную копіяй расійскага аб замежных агентах, вынесуць на фінальнае галасаванне падчас пленарнага паседжання. Каб трапіць у будынак парламенту, дэпутатам кіроўнай партыі «Грузінская мара» давялося заручыцца дапамогаю спецназу. Каля 6 раніцы сілавікі ўжылі сілу супраць пратэстоўцаў, якія заставаліся ля будынку цягам ночы. Некаторых дэманстрантаў збілі, паліцыя ўжывала дубінкі, слезацечны газ і вадамёты. Затрымалі прынамсі 20 асобаў. Супраць законапраекту сёння распачынаюць страйк студэнты 25 грузінскіх ВНУ. Некаторыя універсітэты цалкам спыняць сваю працу. У выпадку, калі закон аб замежным уплыве прымуць заўтра ў фінальным трэцім чытанні, прэзідэнтка краіны Саламе Зурабішвілі паабяцала накласці на яго вета. Аднак грузінская мара мае магчымасць у далейшым яго пераадолець. Маштабныя акцыі пратэсту працягваюцца і ў Арменіі. Вядома, як мінімум пра 88 затрыманых. Самой раніцы пратэстоўцы перакрываюць дарогі ў армянскай сталіцы. Яны выступаюць супраць здачы некалькіх паселішчаў Азербайджану і патрабуюць адстаўкі прэм'ер-міністра Нікола Пашыняна. Пратэсты трываюць у Ерэване з 9 траўня. У той дзень адбыўся пратэставы марш, заарганізаваны рухам «Тавуш за радзіму» на чале з арцыбіскупам Багратам Галастаньянам. Шлях з прымежных сёлаў на паўночным усходзе Арменіі да сталіцы заняў у дэманстрантаў 5 дзён. Мітынгоўцы не згодныя з аднабаковымі саступкамі, на якія ўрад Ніколы Пашыняна ідзе перад Азербайджанам. З неба праз Тауэрскі мост. Аўстрыйскія парашутысты Марка Фюрст і Марка Вальтеншпіль першыя людзі, якія праляцелі скрозь адзін з галоўных сімвалаў Лондану. Аўстрыйскія экстрэмалы скочылі з верталёта на вышыні 900 метраў і з дапамогаю уінгсхютаў, адмысловых касцюмаў з крыламі, праляцелі над Тэмзаю і паміж вежамі знакамітага Тауэрскага мосту. Хуткасць палёту дасягала 246 кіламетраў за гадзіну. Awesome, man. Good job. Thanks, bro. Yeah. Yes! Халодныя ночы і нават замаразкі. Сіноптыкі апавялі пра надвор'е на пачатак тыдня. Згодна з прагнозамі, у ноч на аўторак на паўднёвым усходзе краіны чакаюцца замаразкі да мінус 3 градусаў. Мінусавыя тэмпературы магчымыя на Палесі і ў ноч на сераду. Максімальная тэмпература ў дзень аўторка і серады складзе 13-19 градусаў. Павольна цяплець пачне толькі з чацвярга. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Падрабязней аб развіцці падзеяў, як заўсёды распавядуць мае калегі ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.